Добрый дзень ад кола аглядаў. Сёння мы не будзем размаўляць пра трэш-метал, блюз-рок ці поп-панк. У гэтым відосе я паспрабаваў сабраць самыя дзіўныя, незразумелыя ці нечаканыя жанры і паджанры рознай музыкі. І загадзя папярэджваю, што калі вы любіце музыку, то вам будзе складана глядзець некаторыя часткі гэтага відэа. Ладно, я папярэдзіў, можна і пачаць. Увогуле, гісторыя зашкварнай музыкі пачынаецца дастаткова даўно. Яшчэ ў пачатку 20-го стагоддзя авангардызм, сюррэалізм і мадэрнізм у музыцы з'яўляўся так жа, як і ва ўсіх астатніх відах мастацтва. І як і ў іншых відах мастацтва даходзіла да абсурду. Даволі дзіўны, напрыклад, накірунак мінімалізм. Як у выяўленчым мастацтве, дзе нам прапануюць паглядзець на квадраты, трохвугольнікі і лініі, так і ў музыцы. Можна, напрыклад, паслухаць захапляльныя 4 хвіліны цішыні ад кампазітара Джона Кейджа ці нейкі эмбіент з шумамі прыроды, што практычна не адрозніваецца ад цішыні. Вау, захапляе! Але ведаеце, гэтыя эксперыментатары былі яшчэ цярпімымі. Вось сапраўдны зашквар пачаўся, калі яны атрымалі доступ да рознай электронікі. Вось тады з'явіўся такі цудоўнейшы музычны накірунак, як нойз. Вось прыкладна так ён і гучыць. Ну, я, канешне, разумею, што ўсе маюць розныя густы і ўспрыняцце музыкі, але... Ведаеце, што мне падаецца найбольш смешным тут? Нават не тое, з якім сур'ёзным тварам ён круціць усе гэтыя эфекты. На гэтым канцэрце ёсць жа яшчэ і слухачы. Уявіце, вы з сябрамі вырашаеце патусіць увечары. Прыходзіце на канцэрт, слухаеце 2 гадзіны вось гэтага, і потым такія думаеце, ну, мы, напэўна, культурна правялі час. Блін, да гэта ж проста эфекты і шумы, нічога больш. Не, для мяне нойз гэта адна з самых незразумелых рэчаў у музыцы. Для пошуку дзіўных жанраў мы можам пайсці не толькі ў гісторыю, але і ў геаграфію. Канкрэтней, у Азію. На Блізкім Усходзе, напрыклад, з'явілася свая варыяцыя метала з элементамі народнай музыкі – арыентал метал. Што, гучыць недастаткова дзіўна? Тады паехалі далей, паглядзім, што з металам зрабілі японцы. Сустракайце кавай метал. Фактычна яго прадстаўляе толькі адзін гурт – Baby Metal. Я нават рабіў пра іх асобны відос, пакіну на яго спасылку апісанне на выпадак, калі вы яго яшчэ не бачылі. Дарэчы, самая вялікая нойз-сцэна таксама знаходзіцца ў Японіі. Сапраўды дзіўная краіна. Але добра, у Манголіі таксама цікава абстаяць справы. Сустракайце адзіных і непаўторных мангольскіх рэпераў. Я нават не ведаю, ці можна гэта вылучыць у нейкі асобны жанр, мангольскі фолк-рэп, але яны такія смешныя, што я проста абавязаны быў іх вам паказаць. Але ёсць яшчэ адна абсалютна нечаканая варыяцыя хіп-хопа, на гэты раз ужо абсалютна еўрапейская і аформленая ў паўнавартасны паджанр – чап-хоп. I'm British. As a fat dame in a panto like Woodhouse, Orwell, Wells and Poe. So if you're down with the Brits, then make some noise. But if you'd rather not, that's fine. Гучыць як Epic Rap Battles. Але гэта не асобная песня і нават не асобны выканаўца. Ёсць цэлая сцэна, дзе арыстакратычныя рэперы раймяць пра піццё гарбаты, паленне люлькі, гульню ў крыкет і іншыя стэрэатыпны брытанскія рэчы. Добра, вось мы і вярнуліся ў больш звыклыя для нас у музычным плане краіны. Цяпер я маю поўнае права паразмаўляць пра метал, бо з металу утварылася, напэўна, больш за ўсё зашкварных паджанраў. Пачаць можна з самых старых з іх.
Як вы памятаеце, скандынавы мелі вялікі ўплыў на метал. Блэк метал, меладычны дэт. Але ў Швецыі быў створаны яшчэ адзін жанр – вікінг метал. Ён, вядома, збольшага адрозніваецца тэкстамі, але і ў музыцы ў ім ёсць такія характэрныя эпічныя мелодыі. У прынцыпе, няма нічога асабліва нечаканага ў існаванні такога жанра. Вы толькі паглядзіце на вікінгаў. Яны, па сутнасці, былі металістамі за шмат стагоддзяў да стварэння метала. Але асобны жанр быў створаны ў Германіі і Шатландыі пад натхненнем яшчэ адных гістарычных разбойнікаў – пайрэт метал. Ну, зноў жа, па музыцы жанр бывае цяжка адрозніць ад фолк-метала, але тэксты і імідж кажуць самі за сябе. Увогуле, піраты зараз вельмі папулярныя ў масавай культуры. І франшызу фільму пра іх зрабілі, і нават цэлы жанр. Што крыху дзіўна, бо яны былі злачынцамі, як і вікінгі ў прынцыпе. Але ладно, жанр вясёлы. Ды і ўвогуле, ён далёка не самы абсурдны ў метале. Памятаеце блэк метал? Я некалькі разоў узгадваў яго ў сваіх відосах. Дык вось, адной з галоўных рыс блэка была сатанінская тэматыка тэкстаў. І для шматлікіх музыкаў сатанізм быў не проста іміджам, а сапраўднай рэлігіяй, да якой на сябе залічвалі. Сатанізм – рэлігія пратэсная, ён супрацьпастаўляе сябе хрысціянству, якое дамінуе ў нашым грамадстве. І блэк падыходзіць да яго рэпрэзентацыі. Музыка вельмі хуткая, цяжкая і складаная для ўспрымання непадрыхтаваным слухачом. Да што там казаць, адзін з галоўных ідэолагаў блэк-метала, Евронімус з Мэйхам, казаў пра Веном, гурт, які вельмі моцна паўплываў на стварэнне жанра. Ну, яны, канешне, крутыя чувакі, але іх сатанінскія тэксты – гэта толькі імідж, таму яны не сапраўдны блэк. Да чаго я хілю, вы думаеце? Блэк жа даволі звыклы жанр, нічога незвычайнага. А як наконт хрысціянскага блэк-метала? Так, вы правильно пачулі. Жанр быў створаны ў той жа Нарвегіі ў 90-х. Музычна ён не адрозніваецца ўвогуле, але тэксты, ну, вы самі разумееце. І вы ўжо можете здагадвацца, што пра такія гурты думаюць усе прадстаўнікі Тру Блэка. Некаторыя з іх ненавідзяць прадстаўнікоў хрысціянскага блэка, можа, нават больш, чым папу рымскага. Ды і ідэолагі хрысціянства наўрад ці будуць слухаць чувакоў у корпс-пэнце, якія скрымяць пра Ісуса і апосталаў. Не, вядома, нехта гэта слухае, але аўдыторыя зусім невялікая. Вось гэта, напэўна, і ёсць самы абсурдны метал паджанр. Хаця ёсць іншыя. Напрыклад, існуе вельмі шмат кор-жанраў. Калі хардкор, металкор, дэдкор і нават маткор уже даволі звыклыя для нас, то вось Nintendo-кор павінен здзівіць вас. Так, цэлы жанр, які сумяшчае металкоравыя брейкдауны з 8-бітнымі мелодыямі ў стылі олдскульных гульняў. Вось вам франшыза Nintendo. Акрамя тысяч відэагульняў у іх ёсць цэлы кор-жанр. Будзем чакаць з'яўлення Sega-кора, Ubisoft-кора і Bethesda-кора. А чаму не? Хаця існуе яшчэ адзін зашкварны жанр кора. У яго існаванне не хочацца верыць. Яшчэ чаго, хто захоча слухаць сумесь кора з электроннай папсой? Але ён існуе і называецца кранк-кор. О, прабачце мяне за гэта. Хаця, навошта мне выбачацца, я ж вас папярэдзіў у пачатку відэа. Але жанр жахлівы, канешне. Хаця мае сваю аўдыторыю. Ну і апошнім прыкладам на сёння будзе хутчэй не жанр, а асобны гурт з абсалютна унікальным гучаннем – Primus.
Іх жанр часам акрэсліваюць як альтэрнатыўны рок, эксперыментальны рок, фанк-метал, але насамрэч гэта практычна немагчыма зрабіць. Вы паслухайце іх. Ад фанка тут ёсць толькі лідзіруючая роля баса, а альтэрнатыва ці эксперыментал гэта занадта агульнае паняцце. Іх музыка класная таксама тым, што іх ніколі не пераблытаеш з іншым гуртом, хаця іх песні ні ў якім разе нельга назваць аднастайнымі. Усім рэкамендую паспрабаваць іх паслухаць, асабліва калі вы басіст, хаця, канешне, не ўсім такое спадабаецца. Ну што ж, вось і ўсё на сёння. Сёння мы зразумелі, наколькі разнастайнай і нечаканай можа быць музыка. Спадзяюся, што вы даведаліся пра нейкія новыя жанры з гэтага відэа. Пішыце ў каментах, якія жанры я прапусціў, і да сустрэчы ў наступных відэа.